Вітаем вас у эфіры Беларусь-3 навіны культуры на календары 27 верасня. І ў гэтым выпуску у Кітаі з'явіўся бюст Якуба Коласа. Упершыню на сцэне вялікага тэатра Беларусі выступіць саліст нацыянальнай оперы Украіны Геннадзь Вашчанка. Гомельскі драмтэатр пачынае начныя паказы спектакляў, а ў канцы інтэрв'ю з Зінаідай Дзюдзюк, лаўрэатам нацыянальнай літаратурнай прэміі 2018. У Кітаі у Цяньцзінскім універсітэце замежных моў з'явіўся бюст народнага паэта Беларусі Якуба Коласа. Аўтар работы беларускі скульптар Сергей Гумілеўскі. Універсітэт у Цяньцзіне цягам апошніх гадоў займаецца вывучэннем і распаўсюджваннем беларускай мовы ў КНР. Тут працуе адзіны ў краіне цэнтр па вывучэнні беларускай мовы. Заўтра ў вялікім тэатры опера Джузеппе Верді, заснаваная на аднайменнай шекспіраўскай трагедыі «Макбет». Упершыню рэжысёр Міхаіл Панжавідзе паставіў яе на сцэне тэатра оперы і балета ў 2016 годзе. Заўтра вас чакае чарговы паказ трагедыі пра тое, да чаго прыводзіць неўтаймаваная прага ўлады. Але гэта будзе спецыяльны паказ. Упершыню галоўную партыю ў беларускай пастаноўцы «Макбета» выканае саліст нацыянальнай оперы Украіны Геннадзь Вашчанка. Дарэчы, гэта ўвогуле першы выступ заслужанага артыста Украіны на мінскай сцэне. У сталіцы працягваецца міжнародны экалагічны кінафестываль «Планетарый». Усяго запланаваны паказ 6 фільмаў з 6 краін. Заўтра гэта будзе літоўская стужка «Старажытныя лясы». Паэтычны і нестандартны фільм пра прыроду паказвае розных насельнікаў старажытнага лесу на зямлі, у паветры і вадзе. Ён пераносіць гледача ў доўгае падарожжа па лясным гушчары да логава ваўка, да гнязда чорнага бусла, а затым уніз у падводную частку лесу. У фільме няма апавядальніка, толькі вы і прырода. У галерэі «Кодэкс», што месціцца ў Беларускай акадэміі мастацтваў, заўтра апошні дзень працуе выстава сучаснай расійскай мастачкі Лялі Бушковай. У экспазіцыі 100 пастэляў прадстаўлены работы за апошнія 10 гадоў. Натхненне Бушкова знаходзіць у сваіх шматлікіх падарожжах, а потым перадае каларыт і настрой кожнай краіны ў карцінах. Кожная яе работа змяшчае рысы і экспрэсіянізму, і імпрэсіянізму, і фавізму, і ў той жа час маюць нешта непаўторнае. Далей вас чакае наша традыцыйная кінарубрыка. Што выходзіць на вялікія экраны ўжо сёння? Глядзім у наступным сюжэце. Кіяну Рыўз зноўку сутыкнуўся з рускай мафіяй, але гэта не чарговая частка трылера «Джон Уік». На вялікія экраны выходзіць карціна «Сібір», якая ва ўсходнееўрапейскім пракаце чамусьці атрымала назву «Прафесіянал». Галоўны герой Лукас Хіл, які займаецца алмазамі, прыязджае ў Санкт-Пецярбург, дзе павінен сустрэцца са сваім партнёрам Пятром. Ён мае вельмі рэдкія блакітныя брыльянты, якія яны збіраюцца прадаць галаве адной з груповак рускай мафіі Барысу Волкаву. Але Пётр прапаў, і адзіным месцам, дзе яго можна знайсці, гарадок Мірны ў Сібіры. Лукас накіроўваецца туды і сустракае там Кацю. Паміж імі узгараюцца пачуцці. Спецыяльна дзеля фільма здымачная група наведала ўлетку 2017 года Санкт-Пецярбург, а вось сцэны ў сібірскім гарадку здымалі ў Канадзе. Адзін з самых неадназначных рэжысёраў расійскага кінематографа, Сарык Андрэасян, выпускае драму «Недараваны» з Дмітрыем Нагіевым у галоўнай ролі. Карціна, якая заснавана на рэальных падзеях, распавядае гісторыю Віталя Клюева, для якога жыццё спынілася ў тую самую секунду, калі самалёт, у якім ляцелі ягоная жонка і дзеці, сутыкнуўся над Бодэнскім возерам з транспартным бортам. Не дачакаўшыся ў аэрапарту Барселоны, Віталь адпраўляецца на месца катастрофы, дзе знаходзіць целы сваіх родных. Ён пачынае пошукі дыспетчара, па віне якога загінула яго сям'я. Дарэчы, фільм з такім жа сюжэтам ужо выходзіў у пракат летась, дзе сыграў сам Арнольд Шварцэнеггер. Тады прататып галоўнага героя не толькі раскрытыкаваў працу акцёра, але наогул сам фільм. У музеі гісторыі і культуры горада Новаполацка хутка завершыцца выстава «Калегіум». Яна прысвечана 50-годдзю Полацкага дзяржаўнага універсітэта і ўключае творчыя работы студэнтаў кафедры архітэктуры. Полацк мае багатую адукацыйную гісторыю, якую пачала яшчэ беларуская асветніца Ефрасіня Полацкая. У 16 стагоддзі ў горадзе з'явілася і першая сталая навучальная установа Полацкі езуіцкі калегіум. Сучасная ВНУ, хоць і была адкрыта нанова, фактычна можа лічыць сябе прадаўжальнікам таго першага калегіума.
4 кастрычніка вакальная капэла «Сонорус» адкрые новы канцэртны сезон музычнай праграмай «Лабірынты». Гэтак жа называецца і новы твор, напісаны спецыяльна для «Соноруса» маладым беларускім кампазітарам Андрэем Цалко. Акрамя таго, упершыню ў Беларусі прагучаць рэквіем японскага кампазітара Тору Такіміцу і камерная кантата нумар 3 украінскага кампазітара Олега Ківа. Разам з заслужаным калектывам «Сонорус» на сцэну выйдуць салістка народнага хора імя Геннадзя Тітовіча Рэната Матвіенка і дырыжор Александр Хумала. Спартак, Вітаўт, Ціль Уліншпігель, Прынц, ён танцаваў, напэўна, усе вядучыя партыі ў самых знакавых пастаноўках вялікага тэатра. Прэм'ер мінскага балета, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Антон Краўченка у праекце «Камертон». Пра любімыя і самыя складаныя партыі і месца балета ў жыцці ён распавядзе заўтра у 19:30. Каждый спектакль – это самопожертвование. Ты выходишь и ты переживаешь эту роль, жизнь этого персонажа и умираешь вместе с ним. Папулярную музыку, якая дзесяцігоддзямі гучыць з усіх тэлеканалаў і на ўсіх радыёстанцыях, заўтра на сцэне Віцебскай абласной філармоніі выканае актэт балалаек «Віцебскія віртуозы». Мастацкі кіраўнік, заслужаная артыстка Рэспублікі Беларусь Таццяна Шафранова. Гэта унікальны калектыў, дзе адразу прадстаўлены ўсе віды балалаек, ад самай маленькай пікала да балалайкі кантрабаса. Разам з балалаечніцамі у канцэрце выступяць і салісты філармоніі Алена Гракова, Аксана Новікава, Леонід Кажарскі. Зараз да навін замежжа. Нядаўна ў Лондоне прадставілі новую канцэпцыю сусветна вядомай кампаніі па вытворчасці канструктараў. Яна плануе зрабіць сваю прадукцыю экалагічна чыстай. Якім чынам, глядзіце ў нашым сюжэце. У лондонскім музеі прыродазнаўства прадстаўлены першыя экалагічныя цаглінкі «Лего». Дзеці могуць пагуляць з імі і з канструктарам у выглядзе лісця, кустоў і дрэў. Усё гэта зроблена з пластыка расліннага паходжання. У кампаніі кажуць, што хочуць скараціць адходы і шкоду, якую вытворчасць наносіць навакольнаму асяроддзю. Наша мэта до 2030 года рабіць наши цаглінкі на 100% з экалагічных матэрыялаў, а до 2025 года зрабіць нашу упакоўку таксама на 100% экалагічна чыстай. Дэталі, якія вы бачыце тут, зробленыя з поліэтылену. Звычайна сыравінай для яго служыць нафта, але мы выкарыстоўвалі цукровы трыснёк, з якога атрымалі этанол, а потым ужо поліэтылен. Гэта значыць, матэрыял той жа, але крыніца іншая. У кампаніі адзначаюць, што для атрымання сыравіны трысняговы лес высякацца не будзе. Замест гэтага створаць спецыяльныя плантацыі. Акрамя таго, упакоўку для набораў зробяць больш кампактнай. Прадаваць новы канструктар з трыснёга пачнуць у лістападзе. Ода злачыннай жарсці ў такой нестандартнай фармуліроўцы пазначаны жанр спектакля тэатра беларускай драматургіі «Пелікан». У яго аснове аднайменная камерная п'еса шведскага драматурга Аўгуста Стрынберга. Галоўная гераіня Эліза, маці сямейства, пэўны час атаясамлівае сябе з пеліканам, прыгожай і загадкавай птушкай, якая згодна з легендай у безвыхадных сітуацыях корміць сваіх дзяцей уласнай крывёю. Толькі з пасмяротнага ліста бацькі дзеці даведваюцца пра жахлівы падман маці, як жыць дзецям з гэтай праўдаю і як гэта навіна паўплывае на лёс усяго сямейства. Убачыць п'есу можна будзе заўтра, пачатак о 19 гадзіне. Манхэттанскі фестываль кароткаметражнага кіно заўтра і ў беларускай сталіцы. Гэты глобальны праект аб'ядноўвае 100 000 аматараў з 300 гарадоў, сярод якіх 5 беларускіх. Гэта Брэст, Віцебск, Гродна, Магілёў, Мазыр і Мінск. Фестываль адкрыецца брытанскім фільмам «Галава ў мяшку», лепшым трылерам 2018 года па версіі Color Shorts. Абраць свой лепшы фільм і лепшага акцёра можа кожны наведвальнік. Журы манхэттанскага фестывалю гэта звычайны глядач, які галасуе пасля прагляду праграмы. Традыцыйна ў пятнічны вечар на нашым тэлеканале сумесны праект з Беларускай дзяржаўнай акадэміяй мастацтваў «Час кіно. Студэнцкія работы». Заўтра ў студыю завітае рэжысёр-дакументаліст і выпускніца аддзялення дакументальнае кіно Акадэміі Дар'я Юркевіч. Пасля размовы з аўтарам глядзіце дзве яе дакументальныя стужкі «Калі твой сын рэжысёр» і «Гоголь. Падарожжа да святых месцаў».
Яны выйдуць у 22:50 и 23:15 адпаведна. Внутри всегда говорит голос, что делать. Если мы его не забиваем, информация других людей, соцсетями и прочее, это всегда есть голос, что делать. І на сцэне абласнога драмтэатра ў Гомелі заўтра таксама Гоголь, а дакладней фантазія на тэму Шынелі, спектакль «Гоголь Фатум». Гэтая гісторыя зусім не інсцэніроўка вядомага твора пісьменніка. Рэжысёр-пастаноўшчык Юрый Дзівакоў называе тое, што будзе адбывацца на сцэне музычна-пластычным уражаннем ад жыцця і творчасці Мікалая Васильевича і яго твора. Жанр спектакля не выпадкова пазначаны як летаргія, стан якога ўсё жыццё баяўся пісьменнік. Персанажы дзейства знаходзяцца на мяжы явы і сну гоголеўскай фантасмагорыі і рэальнага жыцця. Спектакль мае ўзроставае абмежаванне 18+, дарэчы, гэта будзе нестандартны начны паказ, ён пачнецца ў 10 гадзін вечара. Інтэрактыўная выстава для школьнікаў «Сусвет інтэрнэту» адкрылася ў Нацыянальнай бібліятэцы Беларусі. Гэта 6 інтэрактыўных зон, прысвечаных гісторыі інтэрнэту, правілам паводзін у сетцы, бяспечнаму кантэнту і абароне асабістай інфармацыі. У гульнявой форме дзецям прапануецца навучыцца карыстацца антывіруснымі праграмамі і генерировать надзейныя паролі. Плануецца, што пасля працы ў Мінску выстава адправіцца ў абласныя цэнтры Беларусі. Дарэчы, наведаць яе можна абсалютна бясплатна па папярэдняй рэгістрацыі на сайце. Мы працягваем сустрэчы з лаўрэатамі сёлетняй нацыянальнай літаратурнай прэміі. Нагадаем, яе ўручылі ў Дзень беларускага пісьменства, які праходзіў у горадзе Іванова у першыя выхадныя верасня. Сёння нашай госцяй стане пісьменніца Зінаіда Дюдзюк. Прэміяй быў адзначаны яе зборнік эсэ і нарысаў «Пара высокага сонца». Прывітанне, Зінаіда Іосіфаўна. Мы віншуем вас прысуджэннем нацыянальнай літаратурнай прэміі. Кніга лаўрэат, ваша кніга пад назвай «Пара высокага сонца». Што уклалі як аўтар у гэтую назву, што яна сімвалізуе для вас? Найбольшы росквіт у прыродзе – гэта бывае летам, якраз на купаллі, калі сонца вельмі высокае, і тады ўсё квітнее, ўсё цвіце. Так і ў жыцці пісьменніка ёсць такі час, калі ён робіць нешта самае вялікае, самае важнае ў сваім жыцці. На мой погляд, кніга ўспамінаў з аднаго боку верны шлях да чытацкай цікавасці, а з другога ці заўжды нашы асабістыя сустрэчы з вядомымі людзьмі вартыя той самай увагі шырокай аўдыторыі. Я перапісвалася з многімі пісьменнікамі, тому што я жыву ў Брэсце, з тымі, хто жыве ў Мінску, хто жыве на Ўкраіне. У гэтых матэрыялах выкарыстала лісты. І там якраз відно, як яны працуюць, як яны ставяцца да жыцця. Гэта якраз характарызуе іх як асобу пісьменніка. Я думаю, што гэта цікава. Там ёсць яшчэ, напрыклад, артыкул пра мову, ёсць артыкул пра Марціна Матушевіча. Гэта польскі мемуарыст, які жыў у Камянцы і быў берасцейскім кашталянам. Ён пакінуў 1000 старонак успамінаў пра сярэднявечча, і я думаю, што гэты твор чытаецца не горш, чым любы прыгодніцкі раман. У кнігі «Пара высокага сонца» успаміны пра герояў пераплетаюцца з фрагментамі біяграфіі аўтара. А ці шмат у вас твораў, дзе вы дзеліцеся з чытачамі старонкамі уласнага жыцця? Это адзіны твор, дзе я дзялюся. Просто такі жанр. А так, калі браць прозу маю, у мяне 7 раманаў напісана, там ніяк жа не абудзешся без фактаў свайго жыцця. Калі нават нейкую гераіню ствараеш, вешаеш на яе нейкія факты, тое, што здаралася з табою. Як лічыце, сапраўдны літаратар павінен быць універсальным, то бок валодаць словамі ва ўсіх яго праявах? Я лічу, што так, ён павінен быць універсальным, таму што розныя матэрыялы трапляюцца ў жыцці. Знаеце, у мяне ёсць драматычны твор і ёсць аповесць на тую ж самую тэму. І ёсць нават успаміны. Вот я запісала успаміны Георгія Михайловича Карпука, майго земляка з Брэста. Ну, я напісала п'есу, калі праходзіў конкурс п'ес, я атрымала першую прэмію. А пасля я збірала матэрыялы для кніжкі «Дзеці вайны». І я думаю, чаму гэтай успаміны не ўключыць у гэтую кніжку вайны. Вы кажаце, што ваша душа патрабуе звяртацца да гісторыі нашай краіны. Як жа пісьменніку сёння падаць яе так, каб сапраўды зацікавіць чытача? Трэба, па-першае, знайсці тэму, якая б вельмі зацікавіла аўтара. Напрыклад, як раман «Велісіты». Я вычытала, што славяне займалі Грэцыю на працягу 180 гадоў да 807 года.
І мяне так зацікавілі гэтыя велесіты, яны пакланяліся велесу. Таму тое, што мяне вельмі цікавіць, я хачу гэтым падзяліцца з чытачом. Вот я ім і расказваю. А калі проста напішу я гэта ці то, не, так нельга. Трэба вельмі, каб было цікава і вельмі гэта любіць. Дзякуй, ведаеце, куды я зараз накіруюся? У кнігарню, каб набыць вашыя кнігі. І на гэтым пакуль усё. Пазнавайце больш разам з намі, падтрымлівайце культуру і заставайцеся на Беларусь 3.